Ой, які ж цудоўны ў мяне дыназаўр атрымаўся. Ох ты, ой, моцны, такі сур'ёзны, нават крыху. Страшнаваты, падобны на сапраўднага. Ой, так і уяўляю, як ён цяжка тупае так. Дум, дум, бум. І голосно рыкае. Ай, хто тут? Што за драпежнік прабраўся да нас у калыханку? Не магу. Які ж у нас малы палахлівы паверыў, што тут сапраўдны драпежнік. Гэта я, сапраўдны дыназаўр. Мамачкі, я зараз паклічу дарослых, каб яны прагналі цябе з пакойчыка. Ой, Буслік, не трэба нікога клікаць. Гэта я, Топа. Буслічак, хадзі, я пажартаваў. Топа, гэта дакладна ты? Я! Да я, Буслік, ну заходь, не бойся. Ну і жартачкі ў цябе, Топа. Добрый вечар усім. Ой, а калыханка пачалася. А я не заўважыў. Салют, сябры! Вядома, не заўважыў. Ты ж быў заняты, мяне пужаў. Буслік, ты сам вінаваты. Нельга быць такім неадукаваным. Адукацыя тут пры чым? Ну як? Пры чым? Калі б ты ведаў крыху больш, то ні ў якім разе не паверыў бы, што ў нас у пакойчыку сапраўдны дыназаўр. Бо дыназаўры даўным-даўно на зямлі не жывуць. Між іншым, я чуў пра гэта, але ад страху забыўся. Ой, вось толькі гэтага не трэба. Чуў, але забыўся. А ты дарэмна смяешся, Топачка. Ужо хутка буду ведаць адказы на ўсе пытанні. Ты ну, Буслік, гэта немагчыма. Чаму немагчыма? У мяне ўсё распланавана. Вось зараз прыйдзе Коска, і я папрашу яе даць мне энцыклапедыю. Навошта? Я за некалькі дзён вывучу гэтую энцыклапедыю на памяць. Ого! Ну і план. А ў цябе атрымаецца? Вядома, атрымаецца. Настаўніца заўсёды кажа, што ў мяне выдатная памяць. Ну, допустим. Але нават у самай вялікай энцыклапедыі няма адказаў на ўсе пытанні. Ты ўпэўнены? Абсалютна. Коска заўсёды так гаворыць. Тады я спачатку вывучу адну энцыклапедыю, а потым папрашу, каб Коска дала мне другую. І яе таксама вывучыш на памяць? Вывучу. А калі спатрэбіцца, і трэцю вывучу, і чацвёртую. Ой, ну, Буслік, а ты не баішся, што ўсе веды ў тваёй галаве не змесцяцца і пачнуць адтуль вылятаць і будуць круціцца вакол цябе быццам мухі. А ты іх не зловіш. Ой, не, такі варыянт мне не падыходзіць. Коска, працяжнік, абзац. Ой, прывітанне, сябры мае. Ой, салют, Коска. Добрый
вечір. Косочка, мені так твоя допомога потрібна. З задовольненням допомогу, чим змогу. У нас Буслик вирішив енциклопедії на пам'ять вчить. А, ось яно що. А навошта? Як навошта? Каб ведаць адказы на ўсе пытанні. А тое крыўдна, што мяне лічаць нязнайкай і смяюцца. Буслічак, па-першае, ты даволі многа ведаеш для свайго ўзросту. Правда? Ну, сам же казаў, што настаўніца цябе хваліць. А па-другое, проста вучыць энцыклапедыі на памяць не мае ніякага сэнсу. Гэта чаму? Таму што веды з галавы павылятаюць. Не, справа не ў гэтым. А ў чым тады? Вось уявіце, што наша памяць – гэта вялікая шафа. Толькі не для адзення. І не для цукерак з мёдам. Правільна, памяць – гэта шафа для ведаў. І калі ты уціснеш у галаву шафу ўсё ў перамешку, то ніколі не адшукаеш патрэбныя веды. Як не адшукаеш патрэбную куртачку ці шапачку, калі ўсё ў шафе ляжыць абы-як? Правільна, малайчына, Буслік. А што ж тады рабіць? Складаць веды акуратна, уважліва, па палічках. І тады абавязкова знойдзеш адказ на пытанне ў патрэбны момант. А як размяшчаць веды акуратна? Старанна вучыцца, чытаць кнігі, якія падыходзяць па ўзросце, і тады веды самі будуць раскладвацца па палічках, а яшчэ абавязкова разумець тое, што хочаш запомніць. А ў энцыклапедыях, Буслік, ты пакуль нямнога зразумееш. Коска, а калі веды перастануць умяшчацца ў галаву? Гэтага не можа быць, маленечкі, бо наша памяць – гэта вялікая шафа, якая не мае канкрэтнага памеру. І калі яе трэніраваць, зможаш запомніць колькі заўгодна. Дзякуй, Коска, ты так выдатна ўсё растлумачыла. У мяне ў галаве расклалася ўсё па палічках. І ў мяне поўны парадак. Я вельмі рада, што дапамагла вам, а зараз дапамажыце вы мне. З задавальненнем. А чым? Уключыце мне і нашым сябрам-гледачам вячэрнюю казку. З задавальненнем. Мультфільм, сябры. Якія цудоўныя мульцікі! Я з іх столькі цікавага запомніў. Хочаце, раскажу? Буслічак, ты абавязкова раскажаш, толькі не зараз, бо надышоў час класціся спаць. Давайте пачысцім зубкі ды памыем тварыкі. А потым пойдзем глядзець самыя цікавыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай,
Баю-бай, баю-бай.